мне ўжо падабаецца. Ой, яшчэ крыху старанняў. О, Янка, салют! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, салют, папа. Янка, як справы? Яна! Што? Чаго крычыш? Я пытаюся, як справы ў цябе? Добра, справы, дзякуй. А што робіш? А ты што, не бачыш? Не бачу, толькі чую. Ла-ла-ла-ла-ла. Сам ты ла-ла-ла-ла. А я малюю і напяваю. Ла-ла-ла-ла-ла. Я таксама магу і маляваць, і спяваць, і вершы чытаць. І ўсё адначасова. А ты ўжо ўсё зрабіў? Усё падрыхтаваў? Што? Як што, Топа? Сёння ж свята! Дзень перамогі! Ну хто ж пра гэта не ведае? Вялікае свята. З вялікай літары, можна сказаць. А ты ветэранаў павіншаваў? Так, я вершы для іх чытаў пра дзень перамогі. О, ён кожны раз такі чаканы. У сэрцы кожны крок грыміць. Ідуць па плошчы ветэраны. Малайчына! А дзядулю Дабрадзея павіншаваць не забыў? О, сапраўды, забыў. А я для дзядулі Дабрадзея вось гэты малюнак рыхтую. Ён прыедзе заўтра з камандзіроўкі, а ў яго на стале вось гэты малюнак. Убачыць і ўзрадуецца. Здорава. Як я мог забыцца пра дзядулю нашага? Ой-ой-ой, гэта ж немагчыма, немагчыма, немагчыма. Што рабіць, думай, галава, думай. О, прыдумаў! Прыдумаў, Янка, а давай твой малюнак разам маляваць. Як гэта разам? Ну, як? З аднаго боку ты, а з другога я. І што атрымаецца? І да таго ж, выбачай, Топачка, калі ласка, я ўжо свой малюнак амаль скончыла. Вось, глядзі. Ой, падумаеш, тады я сам усё зраблю і прыдумаю. Ой, ну і што ты прыдумаеш? Ой, такое! Лепей за мой малюнак нічога быць не можа. Упэўнена. А я ўжо прыдумаў. Ну што твой малюнак? Вось у мяне ідэя, дык ідэя. Я зраблю віншавальную паштоўку і напішу ёй самыя добрыя словы на свеце. Сапраўды, добра прыдумаў, нават лепей за мяне. А Топачка, вось на, малюй, калі ласка, ты ж хацеў. Не, цяпер я не хачу. Ой, ну Топа, ну прызнай, што самыя лепшыя словы на свеце у гонар святай перамогі толькі я магу прыдумаць. У цябе наўрад ці атрымаецца, тым болей зрабіць паштоўку. Што? А ты можаш на маім малюнку вось тут вось, у самым нізе, намаляваць маленькую кветачку і толькі маленечкую, малюсенькую, амаль незаўважную. Зразумеў? Так, попрошу мне не перашкаджаць. Я ж сказаў, сам я ей і зраблю. Так. Дарагі. Дарагі? І гэта слова ты лічыш самым-самым? А чым яно табе не падабаецца? Выдатнае слово. А я пачала са слова шаноўны. Ну пры чым тут ты? Ты кветачкі малюеш і малюй. Так, што далей? Так. А можа Янка мае рацыю? Тады напишу так. Дарагі, шаноўны дзядуля Дабрадзей. Топачка, а дазволь мне табе дапамагчы. Яночка, мне твоя дапамога зусім не патрэбная. Ну як гэта не патрэбна? Да таго ж я свой малюнак ужо скончыла. Скончыла? Тады новы малюй, а мне не перашкаджай. Падумаеш? Добрый вечер, мои маленькие сябры. Прывітанне, Фічка.
Яночка. Привітання, феечка. А чого наша Яночка нос повесила? Тому що я складаю віншування для дядулі Добродея у гонор Дня перемоги. А Янка боится, что мой подарунок будет лепшим и перешкоджает. Я не перешкоджаю, а хочу разом. О, чуете? До моей будучей славы долучиться хоча. Феечка, гэта не так. А у тебе який подарунок, Яночка? Я картину намалявала, вось. Ой, вельмі пригожа атрымалась. Я старалася. Малайчина, Яночка. Я так само стараюся, тільки мені перешкоджають. Так, на чим я спинився? Дорогі, шановний дядуля Добродій. Як пригоже гучить. Так, думаю, далей. Мені ж не просто слово треба написати, а саме пригоже на світі. Що написати? Топочка, спиніться на хвилиночку. У мяне прапанова. Мы можем об'яднаць наши старанні. У Яночки цудоўны малюнак. І вось тут мы можем написать твоё віншаванне. І будзе агульны падарунак. Яночка, ты не супраць? Не, галоўнае, каб нашаму дзядулі было прыемна. Бо дзень перамогі яго свята. Я так само не супраць, бо дзень перамогі для ўсіх самае важнае свята. Пасля яго надышоў мір. Правильно. Як я рада, што ўсе прыйшлі да згоды. Бо які дзень міру, калі ў нас ледь да бойкі не дайшло. Ну што, Топа, не будзем болей спрачацца. Не будзем. А якое віншаванне напішам для дзядулі? Галоўнае, каб словы ў ім шлі ад сэрца. Тады і віншаванне будзе шчырым і сардэчным. Ну, паспрабуем? Паспрабуем! Дарагі дзядуля Добродей! І ўсе шаноўныя ветэраны. Віншуем вас са святам перамогі! Так. Жадаем моцнага здароўя. І доўгіх гадоў шчаслівага жыцця! Ну як? Выдатнае віншаванне. І мне спадабалася. І мне! Усё, што робіцца ад душы і сэрца, атрымліваецца добрым і пяшчотным. Я зараз дапішу віншаванне, а вы пакуль мультфільм паглядзіце. Ой, давай. Мультфільм. Вось. Здорово! Мы стараліся! І атрымалася вельмі прыгожа. Згодная з вами. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы павіншавалі сваіх прабабулі, прадзядуль са святам перамогі? Малайцы! Ну а цяпер, мае маленькія сябры, надышоў час адпачываць. Мы жадаем усім добрай ночы. І салодкіх, як мёд, сноў! Да сустрэчы! Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползает далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай.
разом с нами засынай. Баю-бай, баю